захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Іосиф Іраклійевич Гусакоўскі, савецкі военачальнік, генерал арміі, двойчы герой Савецкага Саюза. У свой першы бой танкавы полк, дзе служыў будучы генерал, а ў той час старшы лейтенант Гусакоўскі, уступіў у ліпені 1941 года пад Ельняй. У самым пачатку вайны танкіст стаў пехацінцам, і толькі праз некалькі месяцаў ён вярнуўся ў танкавыя войскі. Танкісты Іосифа Іракліевіча удзельнічалі ў смаленскай аперацыі, абаранялі Маскву, змагаліся на Курскай дуге. У ліпені 1944-го танкавая брыгада пад камандаваннем Іосифа Гусакоўскага фарсіравала заходні буг. Смелы прарыў танкістаў забяспечыў моцны флангавы удар усяго корпуса. За паспяховы удзел у львоўска-сандамірскай аперацыі Іосиф Іракліевіч атрымаў сваю першую зорку Героя Савецкага Саюза. Двойчы героем ён стаў па выніках наступальнай Вісла-Одарскай аперацыі. Іосиф Гусакоўскі быў цяжка паранены ў баі, калі да Берліна заставалася менш за 3 кіламетры. Пасля перамогі таленавіты военачальнік вярнуўся на радзіму. Магілёўшчына памятае славутага земляка і ганарыцца ім. У абласным цэнтры ў гонар ураджэнца Крыжаўскага раёна Іосифа Іракліевіча Гусакоўскага названы сквер, дзе ўстаноўлены бюст генерала. Яго імя носіць адна з вуліц у Крычаве. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.